Уладыка агню, захоплены самаадданасцю вядзьмаркі. Упершыню яна выкарыстоўвае сваю сілу не для сябе, а для іншага. Уладыка агню накіроўвае сваіх слуг, рыцараў агню, выратаваць штукара. Дрэнна будзе таму, хто апынецца ў іх на шляху. Духі агню выратавалі штукара ад смерці. Але яму ўсё адно давядзецца прайсці небяспечнае выпрабаванне агнём.